На Белсаті новини, коротко про головне розповіду я, Юлія Лабанова. Вітаю і починаємо. У парламенце Балгарыі з'явіцца група сяброў дэмакратычнай Беларусі, паведамілі ў офісе Святланы Ціханаўскай. Сёння заключны дзень візіту беларускай лідаркі ў гэтую краіну. Со спикером болгарскага парламенту Росанам Желязкавым Святлана Ціханаўская абмеркавала прыярытэтныя кірункі супрацы. Яна попросила спрасціць беларусам легалізацыю ў Балгарыі, падтрымаць беларускіх палітвязняў, а таксама зарганізаваць візіт у Варшаву ці Вільню тым, хто вызваліўся для сустрэчы з сем'ямі. Да таго ж Ціханаўская выступила перед камітэтам справаў Еўропы. Мэра Софіі, былога прадпрымальніка, абраная прэзідэнтка Беларусі попросила падтрымаць беларускі бізнес за мяжой, а менавіта далучыць прадпрымальнікаў да праграмаў і бізнес-інкубатараў. З намеснікам міністра юстыцыі уздымаліся між іншага пытанні прыцягнення рэжыму Лукашэнкі да адказнасці праз міжнародны суд ААН. Беларусь будзе дамагацца аднаўлення свабоднага руху жыццёва неабходных тавараў. Пра гэта заявіў міністр замежных справаў Сергей Алейнік на паседжанні выніковай калегіі МЗС. У ведомстве падсумоўваюць вынікі леташняй вонкава-палітычнай і эканамічнай дзейнасці дзяржавы. Гэта Алейнік назваў нелегітымную транспартавую і фінансавую блакаду Беларусі на захадзе. Віну склаў на заходніх палітыкаў, што нібыта свавольна выкарыстоўваюць санкцыйнае заканадаўства і паабяцаў даводзіць рэальны стан людзям на захадзе. Таксама на паседжанні адзначылі, што Беларусь вызначыла сваё месца ў новым сусветным парадку і устанавіла контуры развіцця. Гэта ўмацаванне дачыненняў з Расіяй, партнёрства з Кітаем, узаемадзеянне з краінамі гэтак званага глобальнага поўдня. Беларускі актывіст Андрэй Кудзік не выйшаў на волю пасля 15 сотняў арышту. Яго зрабілі фігурантам крымінальнай справы, нібыта за абразу прадстаўніка ўлады. Кудзіка зноў залучылі ў спіс палітычных вязняў. Арышт мужчыну прызначылі за віншаванне ўкраіны з днём незалежнасці ў тык-току. Дасюль яго неаднаразова пераследавалі за пікетаванне і выказванне грамадскай думкі ў 2020 і 2021 годах. У 2022 ён атрымаў 2 гады паводле гэтак званага народнага артыкулу зарыхтавання або ўдзелу за калотах. У берасці працаўнікі наркакантролю затрымалі 45гадовага кур'ера псіхатропных рэчываў, а па слядах і суудзельнікаў жыхароў Жабінкі 24 і 25 гадоў. На допыце адзін з мужчынаў адзначыў, што далучыўся да наркабізнесу праз праблемы з беспрацоўем. В отношении задержанных следователями возбуждены уголовные дела за незаконный оборот наркотиков. Наркокурьерам грозит до 15 лет лишения свободы. Пры затрыманні ў кур'ера вынялі больш за 2 кілаграмы псіхатропнага рэчыва альфа-ПВП. Затрыманыя па замове наркамаркету забіралі буйныя партыі наркотыкаў, фасавалі іх на дозы і распаўсюджвалі праз схованкі на тэрыторыі вобласці. Праўдападобна, Расія знішчыла ва ўкраіне ракетную сістэму «Гаймарс». Прынамсі, упершыню з пачатку паўнамаштабнай вайны такую заяву ЗВНКоры пацвярджаюць апублікаваным відэа. Украінскі бок навіну пакуль не каментаваў, як і не пацвердзіў сапраўднасць «Гаймарс». На відэа рэактыўная сістэма залпавага агню, па якой наносіць удар ракеты «Іскандер», пасля чаго пачаўся пажар з дэтанацыяй комплексу. Паводле апублікаваных звестак геалакацыі, удар здзейснілі ў раёне Неканароўкі ў Данецкай вобласці за 50 кіламетраў да лініі фронту. Да 1 студзеня ва ўкраіне было 39 сістэмаў «Гаймарс», іх пастаўляюць ЗША. Па ўсёй Украіне сёння была абвешчаная паветраная трывога праз вылет расійскага знішчальніка МіГ-31К. Зазналі ўкраінскія гарады і атаку расійскіх дронаў. Паветраныя сілы збілі 38 з 42 шахедаў, ёсць і траплянне. Гэтак у Сумах беспілотнікі ударылі ў жылы сектар. Пацярпела прынамсі 7 чалавек, сярод іх 10гадовы хлопчык. Пашкоджаныя 11 шматпавярховікаў, дашкольныя навучальныя установы і каля 20 аўтаў. У ЗША завершаецца супераўторак, дзень, калі дэмакраты і рэспубліканцы ў 15 штатах выбіраюць кандыдатаў на прэзідэнцтва ад сваіх партыяў. Паводле папярэдніх вынікаў перамагаюць Дональд Трамп і Джо Байден. Гэтак лідар рэспубліканскай партыі Дональд Трамп папярэджвае сваю суперніцу Нікі Гейлі. Імаверна, яго зацвердзіць кандыдатам на пасаду прэзідэнта ад рэспубліканскай партыі. У дзейнага кіраўніка ЗША Джо Байдена канкурэнтаў няма. Галасаванне трывае ў Каліфорніі, самым вялікім штаце. Працягваецца падлік галасоў і на ціхаакіянскай астраўной тэрыторыі Самоа. Заўтра і да панядзелка Дзяржаўтаінспекцыя Беларусі зоймецца выяўленнем нецвярозых кіроўцаў, пешаходаў і раварыстаў, а таксама кіроўцаў без дакументаў. Па краіне пройдзе акцыя «П'янаму і без правоў не месца на дарозе».
Дарожна-патрульная служба будзе дзяжурыць на аўтадарогах і вуліцах. Асобую увагу удзеляць раёнам блізу крамаў, што працуюць кругладзённа. Да таго ж, даі ўладальнікам аўто рэкамендавалі пакуль не мяняць апонаў на летнія. На гэтым тыдні ўначы слупок тэрмометра можа апусціцца да мінус 10 градусаў. Магчымы ападкі і галалёдзіца. І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, стаўце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачыць яшчэ больш гледачоў. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20:00. Заставайцеся з намі.